Информацыйная карціна дня сённяшняга ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Знайсці новыя кропкі ўзаемадзеяння супрацоўніцтва з партнёрамі з кітайскай правінцыі Дзянсі абмеркавалі ў СЭЗ Віцебск. Памяць праз гады. У Віцебскім раёне перапахавалі астанкі воінаў Чырвонай арміі, якія загінулі ў баях за вызваленне абласнога цэнтра. Ураджай амаль круглы год. Пад Віцебскам фермер наладзіў бізнес па вырошчванні клубніц і сёлета атрымаў больш за 10 тонн ягады. На Віцебшчыне до конца года правераць бяспеку аб'ектаў з масавым знаходжаннем людзей. На пасяджэнні аблвыканкама гаворка ішла пра ўмацаванне грамадскай бяспекі і працоўнай дысцыпліны, стан умоў і аховы працы ў арганізацыях рэгіёна. Нараду правёў кіраўнік вобласці Александр Суботін. Да яе ў онлайн-фармаце далучыліся ўсе раёны. З пачатку года гібель людзей ад знешніх прычын застаецца на мінулагоднім узроўні. Пры гэтым узрасла колькасць загінуўшых у дарожна-транспартных здарэннях. Асноўнай прычынай траўматызму на рабочых месцах застаецца нізкая працоўная дысцыпліна. Каб выправіць сітуацыю, у вобласці рэалізуюць шэраг комплексных прафілактычных мерапрыемстваў. 26 у нас мобильных групп. В течение 9 месяцев они посетили порядка 1100 организаций различной формы собственности и различной направленности. И село, и промышленность, и строительное, и так далее. Там, где было выявлено порядка 10 тысяч замечаний. 10 тысяч замечаний. Нужно отметить, что порядка 78% они устраняются буквально в течение одной-двух недель. На пасяджэнні аблвыканкама гаварылі і пра маладое пакаленне жыхароў вобласці. Як сфарміраваць у моладзі грамадзянскую пазіцыю, патрыятычную свядомасць і палітычную культуру, падтрымаць і дапамагчы рэалізаваць моладзевыя ініцыятывы. В городе Новополоцке уже реализован сквер молодежный. В Лепельском районе инклюзивный ансамбль. Это все те инициативы, которые исходили от молодежи. Для чего? Для того, чтобы привлекать различную молодежь в ту или иную деятельность. На сегодняшний день наша активная молодежь входит в различные консультационные советы. Молодежные советы при Совете республиков, при Палате представителей, Совет работающей молодежи. Это те лидеры, которые могут увлечь и вовлечь свою молодежь в своих регионах в мероприятия патриотической направленности, социально-экономической направленности. Моладзь – гэта будучыня дзяржавы. На плячах актыўных і ініцыятыўных юнакоў і дзяўчат сур'ёзная місія і адказнасць – захаваць гісторыю і культуру Беларусі, развіваць і памнажаць багацце краіны. Старшыня палаты прадстаўнікоў, упаўнаважаны прадстаўнік кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергіенка прыняў удзел у адкрыцці новага аддзялення Браслаўскай цэнтральнай раённай бальніцы і ўручыў падзяку галоўнаму ўрачу установы. Новае цэнтральнае стэрылізацыйнае аддзяленне мае вялікае значэнне для павышэння агульнай эфектыўнасці работы бальніцы. Яно дазволіць зэканоміць рэсурсы, павысіць эпідэміялагічную бяспеку і якасць медыцынскай дапамогі. Падраздзяленне аснашчана новым сучасным абсталяваннем. Все депутаты от Витебской области на этой неделе работают в своих округах. Это касается тех депутатов, которые представляют сельские районы, принимают участие в реализации мероприятий по наведению порядка на конкретных объектах, ну и осуществляют своеобразный парламентский контроль, оказывают помощь местным органам власти. Помощь высокотехнологичная оказывается на базе этой больницы для 4 районов Витебской области. Больница развивается, проводятся текущие ремонтные работы. Посетил несколько отделений, побеседовал с больными, каких-либо замечаний, вообще только слова благодарности медицинскому персоналу. Центральное селекционное отделение по текущему году – это не первое наше структурное подразделение, которое мы открываем. В этом году мы открыли кабинет маммографии, где принимаем женщин не только нашего района, но и Поставского, Миорского, Шарковщинского районов. Очень эффективно, очень всем нравится. На будущее у нас это открытие и травматологического отделения на базе нашей больницы, отделение реабилитации, ну а также с китайскими нашими партнерами будем планировать открыть отделения или кабинеты традиционной китайской медицины. Старшыня палаты прадстаўнікоў, упаўнаважаны прадстаўнік кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергіенка таксама наведаў сельгасарганізацыі Браслаўскага района і сустрэўся з маладымі спецыялістамі.
Знайсці новыя кропкі ўзаемадзеяння і павялічыць пастаўкі ў паўночны рэгіён кітайскага абсталявання для вытворчасці прамысловай прадукцыі і фармацэўтыкі. Напрамкі супрацоўніцтва з партнёрамі з Паднябеснай абмеркавалі кіраўніцтва свабоднай эканамічнай зоны Віцебск, камітэты эканомікі аблвыканкама і бізнесмены Прыдзінскага краю. Прадстаўнікі правінцыі Дзянсі даведаліся пра перавагі работы ў свабоднай эканамічнай зоне. Іх азнаёмілі з магчымасцямі прадпрыемстваў рэзідэнтаў, прэзентавалі напрацаванні опыт. Сёння на тэрыторыі свабоднай эканамічнай зоны Віцебск зарэгістравана адна кітайская кампанія, якая займаецца вытворчасцю мікрааўтобусаў і электрамабіляў для жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Провинция Дзянси – это довольно богатая провинция. Ее внутренний региональный продукт на сегодняшний день более $500 миллиона, население 45 миллионов человек, и почти треть валового внутреннего продукта формирует отрасли цифровизации и средств коммуникации, что нам очень интересно. Мы покажем прежде всего потенциал свободной экономической зоны и познакомим с теми успешными проектами, которые уже реализованы в рамках свободной экономической зоны. И как раз предприятия свободной экономической зоны, уже действующие резиденты, и приобретают оборудование в этой провинции и осуществляют поставки в эту провинцию. И я думаю, что позволит расширить это взаимодействие. Провинция Дзянси для Віцебскай вобласці адносна новы партнёр для супрацоўніцтва. Пагадненне аб узаемадзеянні было падпісана 3 гады таму. Гэта першы афіцыйны візіт дэлегацыі кітайскага рэгіёна. Прыдзінскія прадпрыемствы закупляюць у кампаній гэтай правінцыі сыравіну для вытворчасці ветпрэпаратаў і матэрыялы для прамысловасці. Гандлёва-эканамічныя сувязі плануюць пашыраць. Вялікі патэнцыял для ўзаемадзеяння ёсць таксама ў адукацыі і медыцыне. Ураджай амаль круглы год. У Віцебскім раёне фермер наладзіў бізнес па вырошчванні клубніц і сёлета атрымаў больш за 10 тонн ягады. Прадукцыю рэалізаваў на рынках абласнога цэнтра. Гэта першы ў паўночным рэгіёне вопыт па арганізацыі вытворчасці гэтай культуры ў такіх аб'ёмах. Як прыватная ініцыятыва дапамагае развіваць сельскую гаспадарку у матэрыяле нашых корэспандэнтаў. Полностью почистить надо, чтобы красиво было. Последний сбор, все. Она будет уже отдыхать у нас. И все надо упорядочить, чтобы кусты были чистенькие, без гнили, и начали зимовать и спать. Даваць ураджай клубніцы могуць да самых маразоў. У гэтым галоўная перавага рамантантных гатункаў. Іх вырошчваннем пачынаючы фермер Павел Хімакоў усур'ёз заняўся 2 гады таму. Пад клубнічныя плантацыі адвёў каля гектара зямлі, пабудаваў больш за 20 цяпліц. Весной мы можем посадить. В течение лета мы ее специально разгоняем. У нас есть специальная программа питания, специальная программа защиты, чтобы она комфортно себя чувствовала и начала плодоносить уже с июля месяца середины и до самых морозов. Как вы видели, у нас еще до сих пор есть ягоды. Спраўляцца з вялікай гаспадаркай дапамагаюць сезонныя работнікі. Прапалоць, пачысціць, апрацаваць ад хвароб і своечасова падкарміць. Клубніцы патрабуюць асаблівага догляду і ўвагі. Праца хоць і нялёгкая, затое цалкам апраўдвае сябе. Это с утра до вечера и без выходных. Но это любить надо, работу, клубнику любить. Я ее детками посадила, я гляжу, как она цветет, какую она ягоду дает и сколько дает ягоды, когда люди собирают и говорят, вот какая она красивая. И я это понимаю, что это мой труд, который мне нравится. Заняцца фермерством Павел вырашыў 8 гадоў таму. Пачынаў з нарыхтоўкі кармоў, спрабаваў вырошчваць маліну, аднак справа не пайшла, не хапіла ведаў і навыкаў. Гаворыць, усяму трэба было вучыцца з нуля, набірацца вопыту. Праца на зямлі патрабуе узважлівасці і гаспадарскага падыходу. Целая система питания, которая именно подбирается под регион. У нас суглинки, в основном глина. Это тяжелая почва, в которой и полив надо сокращать, но его дольше надо делать. И промачивать больше. Что касается, где песчаные или там в Бресте, там меньше полив надо делать, питание чуть регулировать. И все макро- и микроэлементы, они усваиваются по-своему в каждом регионе. Даже зависит от температуры земли, от именно температуры средней окружающей среды. З клубніцамі малады фермер не прагадаў, знайшоў сваю нішу. Першы ураджай парадаваў, больш за 10 тонн ягады сабраў і прадаў на рынку. На будучы год мяркуе пашырыць плантацыі да 1500 гектараў. Інна Кіріенкова, Константин Лебедзеў, навіны Віцебскі раён.
Памяць праз гады. У Віцебскім раёне перапахавалі астанкі воінаў Чырвонай арміі, якія загінулі ў баях за вызваленне Віцебска. На вайсковым пахаванні ў вёсцы Рудакі Ноўкінскага сельсавета знайшлі апошні прытулак 4 вайскоўцаў. Іх астанкі ўзнялі пры правядзенні пошукавых работ у ваколіцах вёскі Кукавячына. Пры байцах былі медаль за адвагу, 2 знакі гвардыі і фрагменты амуніцыі. Па нумары медаля ўдалося ўстанавіць асобу гвардыі сяржанта. Сергей Прокопович Алагызаў, 1921 года нараджэння, ураджэнец Алтайскага краю, быў стралком-кулямётчыкам узвода разведкі танкавай лёзнінскай брыгады. Лічыўся зніклым без вестак з чэрвеня 44-го. Яго ўзнагароду разам з зямлёй з пахавання перададуць сваякам у Алтайскі край. Здесь были бои по освобождению города Витебска. В окрестностях была окружена группировка, 5000-я группировка немецкая. И как раз владелец медали за отвагу Алагызов Сергей Прокофьевич участвовал в этих боях и погиб. Мы поднимали эти останки. Оказалось, здесь в одном месте, ну будем говорить, воронка была, находилось 3 наших бойца. Вот с медалью, которую установили, и 2 были знаки гвардии у нас на груди. При них были котелки, в общем, все вооружение, которое оно оказалось при них. Гранаты, патроны, там, каски. Вот. И совсем рядом, почти, нашли еще одного бойца, который тоже оказался нашим бойцом. Саперная лопатка, патроны, естественно, вся атрибутика советского бойца, каска разбитая. Я занимаюсь поиском вместе со своим дедушкой уже, наверное, лет 7. Занимаюсь я этим просто от души. Мы вот живем над мирным небом. Как бы за нас деды, прадеды отдали свою жизнь. Мы должны их помнить, чтить. Астанкі яшчэ 15 чырвонаармейцаў перапахавалі ў вёсцы Гараднянскі мох. Прозвішчы загінуўшых не ўстаноўлены. Сёлета на тэрыторыі Віцебскага раёна пошукаўцы працавалі на 1,5 дзясятках аб'ектаў. Узнялі астанкі больш як 200 вайскоўцаў і ахвяр Вялікай Айчыннай вайны. Метады і інструменты кібербяспекі краіны абмеркавалі ў Полацкім дзяржаўным універсітэце імя Еўфрасіні Полацкай. Тэматычны міжнародны форум сабраў больш за 100 удзельнікаў з Беларусі, Расіі, Узбекістана, Кыргызстана і Казахстана. Гэта спецыялісты, у чыіх сілах павысіць эфектыўнасць абароны нацыянальных інтарэсаў у інфармацыйнай сферы. Гаворка ішла пра бяспечныя рашэнні і прыярытэтныя напрамкі лічбавага развіцця, стварэнне ўласнага праграмнага забеспячэння ў сферы інфармацыйнай бяспекі, развіццё штучнага інтэлекту для выяўлення кібератак і распрацоўкі метадаў абароны ад іх. Расійскія спецыялісты прадэманстравалі магчымасці антыдронавага абсталявання. У праграме форуму шэраг адукацыйных сесій і практычных майстар-класаў, турнір па кібербяспецы, прафарыентацыйнае мерапрыемства для школьнікаў, якое раскрывае перспектывы работы ў галіне кібербяспекі. Кибербезопасность набирает популярность не только в Беларуси, но и во всем мире. То есть количество киберинцидентов растет просто в огромном количестве. И поэтому важно быть в тренде. Актуальность форума крайне высока. И мы поэтому не зря выбрали Полоцкий университет, потому что Полоцкий университет учит, это один из вузов, который учит на факультете кибербезопасности студентов. Наши IT-компании активно принимают участие в формировании материально-технической базы, доступа к своим обучающим курсам, выдача сертификатов. И сегодня мы об этом вместе договорились, о том, что наши студенты будут иметь возможность получить сертификаты ведущих производителей программного обеспечения, производителей технических средств защиты информации, для того, чтобы, придя уже на предприятие, они были конкурентами и были полностью в теме для защиты информации. У рамках узаемадзеяння ВНУ з IT-кампаніяй у Полацкім дзяржуніверсітэце адкрылі сумесную лабараторыю крыптаграфічнага інжынірынгу. Яна аснашчана сучасным абсталяваннем і арыентаваная на падрыхтоўку спецыялістаў па кібербяспецы. Для студэнтаў арганізуюць заняткі па абароне ад шкоднага праграмнага забеспячэння і бяспецы інфармацыйных сістэм. У
рамках рэспубліканскай акцыі за бяспеку разам ратаўнікі і праваахоўнікі правялі прафілактычны рэйд у аграгарадку Тулава Віцебскага района. Спецыялісты наведалі дамы адзінокіх пажылых грамадзян, шматдзетных сем'яў і людзей з інваліднасцю. Нагадалі правілы эксплуатацыі печнога ацяплення, праверылі наяўнасць і спраўнасць аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў, а таксама падказалі, як пазбегнуць узнікнення пажараў падчас ацяпляльнага сезону. У всех есть дети, и каждый думает о их безопасности. И данное мероприятие очень хорошо, думаю, повлияет на отношение детей к безопасности, к правилам своей же безопасности, безопасности других людей. И очень поучительное. Участвуют все субъекты профилактики, включая газовую службу, энергетиков, социальную службу, ФАП наш, детский сад, если мы работаем с семьями, которые находятся в социально опасном положении, либо многодетными. Посыл этой работы один – это предупреждение пожаров, сохранение человеческой жизни. Если брать статистику, то на первом месте по причинам возникновения пожаров остается неосторожное обращение с огнем, в том числе при курении. На втором месте у нас выходит электрооборудование и все причины, связанные с этим, то есть короткое замыкание, перегруз сети. А также третье место – это эксплуатация отопительных печей. Поэтому именно на 3 вот этих фактора в составе смотровых комиссий субъекты профилактики обращают внимание, посещая домовладения граждан. Рэспубліканская акцыя за бяспеку разам працягнецца да 2 лістапада. Ратаўнікі разам з прадстаўнікамі іншых зацікаўленых ведомстваў робяць акцэнт на прафілактычную работу з грамадзянамі, каб не дапусціць узнікнення пажараў і гібелі на іх людзей. У Чашніцкім раёне сварка сваякоў прывяла да крымінальнай справы за замах на забойства. Канфлікт узнік у нецвярозай кампаніі. 59-гадовы мужчына звязаў і збіў жонку свайго брата. Пры гэтым падпальваў на ёй адзенне і маёмасць у доме, а таксама пагражаў расправай. Жанчыне ўдалося вырвацца з рук агрэсара. Яна пабегла да суседзяў і выклікала міліцыю. Тым часам зламыснік збег з месца здарэння. На месте происшествия работала следственно-оперативная группа. Проведен осмотр, назначены необходимые экспертные исследования. В настоящее время мужчине предъявлено обвинение по статье «Угроза убийством». С санкцией прокурора к нему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. Ранее обвиняемый уже привлекался к уголовной ответственности за умышленное причинение тяжкого телесного повреждения. Следчыя высвятляюць усе абставіны здарэння. Канчатковая прававая ацэнка дзеянням жыхара Чашніцкага раёна будзе дадзеная па выніках расследавання. У суботу 1 лістапада будзе абмежаваны рух усіх відаў транспарту праз мост юбілейны ў Віцебску. Гэта звязана з капітальным рамонтам аб'екта на праспекце Люднікава. Мост закрыюць з 8 да 17 гадзін. Рух аўтобусаў і тралейбусаў будзе ажыццяўляцца па праспекце Фрунзе, вуліцы Леніна да Смаленскага рынку і далей па маршрутах. Аўтобусы нумар 24 і 24А выконваць рэйсы не будуць. Узамен пусцяць дадатковыя па маршруце нумар 30. Больш падрабязную інфармацыю можна знайсці на сайце прадпрыемства «Віцебскаблаўтатранс». Будьце уважлівыя пры планаванні паездак. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. У чэмпіянаце Беларусі па хакеі прайшлі матчы 19-го тура спаборніцтваў. ХК Віцебск на дамашняй арэне прымаў «Авіятар». Падапечныя Рамана Юпатава не расчаравалі балельшчыкаў. Віцябляне трымалі ніці гульні ў сваіх руках і упэўнена кантралявалі ход паядынку. У выніку каманда з берагоў Дзвіны перамагла з лікам 6-2. А вось наваполацкі «Хімік» сваіх фанатаў не парадаваў. Каманда з «Нафтаграда» на выездзе уступіла Брэсту з лікам 1-7. У турнірнай табліцы Віцебск зараз займае 7-е месца. «Хімік» ідзе на 11-м радку ў выніковым пратаколе. Далучайцеся да нашых суполак у сацыяльных сетках і месенджерах. Падпісвайцеся на YouTube-канал тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Тут можна перагледзець любімыя праграмы, падзяліцца навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Убачымся ў эфіры.
Па інфармацыі Віцебска-Былгідрамета, у бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна, часам дождж. Вецер паўднёва-заходні 5-10, парывы до 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра на працягу сутак плюс 6-11. У Віцебску будзе воблачна, часам дождж. Вецер паўднёва-заходні 5-10 з парывамі до 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 6-8, днём 7-9 цяпла.